Здымі жанчыну, якую затрымліваюць. Всім прывітанне, гэта прамы эфір Еўрарадыё. Для вас працуе Міхась Ільін. Зараз мы знаходзімся на Нямізе 3, дзе ў гэтай хвіліны такая нешматлікая, але тым не менш адбываецца акцыя, якую ў інтэрнэце ўжо назвалі маршам Марыі Калеснікавай. Але сапраўдным маршам гэта пакуль цяжка назваць. Тут сабралося некалькі дзясяткаў дзяўчын. І доўга яны не змаглі прастаяць. З'явіліся спачатку супрацоўнік міліцыі з гукаўзмацняльнай апаратурай, які папярэдзіў прысутных пра недапушчальнасць парушэння закону аб масавых мерапрыемствах. Граждане, данное мероприятие не санкционировано. Убедительная просьба разойтись. А пазней тут з'явіліся супрацоўнікі, вось як бачым, такой зялёнай форме, з чорнымі маскамі на галавах, на лицах. Пасля гэтага ўжо адбыліся некалькі затрыманняў. Як здаецца, не менш 3 чалавек затрымалі. І вось зараз некаторыя жанчыны, некаторыя паспелі адысці, некаторыя застаюцца на месцы. Репортеры проходят на 50 метров. Я вам предупреждал уже 2-й раз. 50 метров, репортеры. Ось мы пачулі папераджэнне ад нейкага мужчыны у масцы, каб журналісты адышлі на 50 метраў ад ось. Ось мы бачым, падыходзіць калона дзяўчат да гэтага месца, невзіраючы на тое, што там стаяць зараз сілавікі, адганяюць людзей. Ось натоўп дзяўчат вяртаецца на месца. Мы бачым, што тут некаторых удзельніц, якія былі дагэтуль. Ось бачым жанчыну, якая трымае канстытуцыю ў руках. Вось мы бачым, што акурат гэтай хвіліны адбываецца затрыманне. Ось мы бачым, як дзяўчат вядуць у бусікі без нумароў. О вас заботится репортер, чтобы вы не пострадали, чтобы статьи потом не писали, что вас бьют. Проходите, пожалуйста. Чтобы вы не пострадали, пресса уважаемая. У чарговы раз той самы мужчына папярэдзіў нас, каб мы адышлі. Зараз папрашу аператара нашого паказаць. Тут 1, 2, 3, 4 бусікі без нумароў стаяць, у якіх ужо ёсць затрыманыя. Тым не менш, мы працягваем наш стрым. На месцы працягваюць заставацца некалькі чалавек. Гэта дзяўчыны, гэта прыкладна чалавек 10-15, неўзіраючы на затрыманне, працягваюць стаяць там. Вось мэтанакіравана сілавікі рухаюцца
да ўваходу у гандлёвы цэнтр Няміга. Ну, хутчэй за ўсё зараз будуць працягвацца затрыманні. Нагадаю, што сёння стала вядома, што Марыя Калеснікава адна з лідарак апазіцыі, сябра прэзідыума каардынацыйнай рады. Стала вядома, што на сёння знаходзіцца у СІЗА нумар 1 на Валадарскага. Ёй таксама Максіму Знаку і Ілле, забыў прозвішча. Ім прад'яўлены абвінавачванні па артыкуле крымінальнага кодекса. Гэта заклікі да дзеянняў, якія накіраваны на нанясенне шкоды бяспецы Рэспублікі Беларусь. Вось зараз бачым, што сілавікі садзяцца ў аўтамабілі уже без удзельнікаў акцый. То бок ёсць верагоднасць, што зараз яны з'едуць. Давайте, можа, паспрабуем павярнуцца да самой акцыі. Мужчына, які нас папярэджваў аб тым, каб мы адышлі на 50 метраў, ён знік. Кто эти люди? Уберите этих людей отсюда! Как вы можете? Люди в гражданской одежде в масках, уберите их отсюда! Кто это такие? Это ОМОН, кто это? Это на машинах без номеров. Это бандиты, вызывайте милицию сюда и убирайте Если вы их не можете отсюда! справиться, мы сейчас поможем. Убирайте отсюда людей в гражданской одежде и в масках! Уберем. Сейчас же! И вас уберем отсюда. Сейчас же убирайте их Уважаемые отсюда! граждане, данное мероприятие не санкционировано. Убедительная просьба разойтись. Ось мы чулі, як жанчыны звярнуліся да супрацоўніка міліцыі, таго, хто тут прысутнічае прынамсі ў форме, адзінага супрацоўніка міліцыі ў форме, звярнуліся з просьбай растлумачыць, хто тыя людзі без формы ў масках, якія затрымалі дзяўчын. Кто это? Мы хотим знать, мы граждане Республики Беларусь, мы хотим знать, что это за люди. Чем мы хуже вас? Почему нас хватают эти люди? Может быть, пресса? С какого канала? Снимает. Мы вопросы задаем вам. Что вы здесь снимаете? Мы задаем вопросы, кто нас хватает. Скажите, поддержите мировое сообщество, услышьте нас наконец, наших детей забирают, убивают наших детей. Пожалуйста, там нету невменяемых. Нагадаем. Глухой стоит, глухонемой. Нагадаем, што гэта прямы эфір Еўрарада. Зараз мы знаходзімся на Нямізе 3, дзе ў гэтай хвіліны адбываецца акцыя пратэсту, акцыя ў падтрымку Марыі Калеснікавай. Имеет право на юридическую помощь для осуществления и защиты прав и свобод, в том числе право пользоваться в любой момент помощью адвокатов и других своих представителей в суде, иных государственных органов, органов местного управления, на предприятиях, учреждениях, организациях, общественных объединениях и в отношениях с должностными лицами и гражданами. В случаях, предусмотренных законом, юридическая помощь оказывается за счет государственных средств. Каждый имеет право
право на жизнь. Государство защищает жизнь человека от любых противоправных посягательств. Государство Ось ми бачимо, що до місць акції знову повертаються силовики. Силовики без форми, у масках. Знову нас попередили об тим, що каб ми дійшли на 50 метрів. І ось ми бачимо чергове затримання. Мероприятие несанкционировано. Зараз бачимо, як удільниці акції стали в сцепку. Данное мероприятие не санкционировано. Чергову дзяўчыну ведуць у мікрааўтобус без нумароў. Працягваецца штурханіна каля ўваходу ў гандлёвы цэнтр. Нагадаем, што мы знаходзімся каля гандлёвага цэнтра Няміга 3, дзе зараз, хоць і не масава, але тым не менш праходзіць акцыя пратэсту, акцыя ў падтрымку Марыі Калеснікавай. Ужо адбыліся затрыманні. Прыкладна 10 чалавек ужо затрымана, не менш. Ось зараз дзяўчыны, удзельніцы акцыі, стаяць у сцэп. Іх спрабуюць вышаміць. Зноў нейкая штурханіна адбываецца.
Нагадаем, что мы находимся каля гандлёвага цэнтра Няміга, дзе ў гэтай хвіліны адбываецца акцыя пратэста, якую спрабуюць разагнаць сілавікі. Тым не менш, уже былі затрыманні, але тым не менш на месцы заставацца каля 2 десяткаў, можа болей дзяўчын. Стоит малявка какая-то жжёна. Пошли вон отсюда! Уголовники! Уберите их отсюда, я все равно иду. Вы будете в тюрьме все, до последнего. Зараз бачым, сілавікі падходзяць, хіба будуць чарговыя спробы выцягнуць удзельніц. Дзяўчыны трымаюцца ў сцэпцы адзін за аднаго. Здымай. Ну вось, чарговую удзельніцу цягнуць да праезнай часткі, дзе стаяць некалькі мікрааўтобусаў без нумароў. Ну і верагодна, што зараз гэтую удзельніцу пасадзяць у адзін з аўтамабіляў. Нягледзячы на затрыманне, людзі працягваюць стаяць у сцэпцы. Ну вось. Некаторыя дзяўчыны адыходзяць, все ж таки пакідаюць сцэпку. Нехта спрабуе адысці праз торговы гандлёвы цэнтр. Акцыя заўважна памінела. Вось там яшчэ можам пабачыць некалькі чалавек, але гэта дакладна уже не тая колькасць, якая была тут літаральна 10 хвілін таму. Хоць колькасць удзельнікаў акцыі памінела, гэта не сказалася на колькасці мужчын без апазнавальных знакаў, мужчын у масках. У форме міліцыі знаходзіцца толькі адзін супрацоўнік, які трымае гукаўзмацняльную апаратуру. Частка людзей знаходзіцца на адваротным баку вуліцы. Зараз мы паспрабуем туды прайсці. Вось мы бачым, што на пляцоўцы знаходзіцца каля дзесятку чалавек, непасрэдна каля сілавікоў.
Ось некаторыя ўдзельнікі застаюцца на гэтым баку. Можа, зараз паспрабуем з імі пагутарыць. Ребенок говорит, домой не пойду, пока других не спасу. Добрый день, мы ў прямым эфіры Еўрарады. Ці можна з вами пагутарыць? Распыліце, што вы тут робіце, што тут зараз адбывалася? Мы хотим заявить о своих правах, которые прописаны в Конституции нашей страны. А здесь написано о правах и свободах личности. И мы пришли сюда, чтобы говорить о том, что Мария Колесникова задержана незаконно и держится под стражей незаконно. Собственно, для этого мы здесь. Зараз адбыліся затрымання, ось ці не было вам страшна? Ось наколькі я бачыў, што вы амаль што ад пачатку акцыі знаходзіліся тут. Да. Я живой человек, страшно всем. Но еще страшнее оставаться дома и выходить на улицу. Ось нас, журналістаў, прасілі на 50 метраў адысці, таму мы не чулі, што казалі вам сілавікі непасрэдна. Аб чым они з вами гутарылі? Я читала Конституцию Республики Беларусь. Вот. Она немножечко пострадала. И я зачитывала... После 3 референдумов. Зачитывала права из различных разделов, которые прописаны. То, что мы по закону, какие права у нас есть. И сначала ко мне не подходили, но потом почему-то показалось, что человек с Конституцией в руках тоже представляет угрозу, не знаю кому. Ну, наверное, все. Добре, шчыра дзякуй. Зараз можем бачыць, што сілавікі адыходзяць. Сыходзіць нават супрацоўнік міліцыі, адзіны, які быў тут у форме, які быў з гукаўзмацняльнай апаратурай і перыядычна папярэджваў прысутных о недапушчальнасці парушэння закона аб масавых мерапрыемствах. Сілавікі селі у свае мікрааўтобусы без нумароў. Але пакуль не з'язджаюць. Нагадаю, што мы знаходзімся каля гандлёвага цэнтра Няміга 3, дзе сёння на 6 гадзіну была абвешчана акцыя пратэсту, акцыя ў падтрымку Марыі Калеснікавай. Ну, непасрэдна акцыя началася прыкладна 18:15, калі тут пачалі збірацца першыя дзеўчыны, трымаючы плакаты ў падтрымку Марыі Калеснікавай, трымаючы бел-чырвона-белыя сцягі. Але акцыя доўга не трывала, тут адразу ж пад'ехалі сілавікі, пад'ехалі нейкія мужчыны ў неапазнавальнай форме, ў масках. Прысутнічаў толькі адзін супрацоўнік міліцыі з гукаўзмацняльнай апаратурай. Ну і гэтая акцыя фактычна яшчэ, не ведаю, можна сказаць, што працягваецца, хоць удзельніцы нешматлікі застаюцца знаходзіцца каля ўваходу ў гандлёвы цэнтр. Большая частка людзей, гэта некалькі дзесяткаў, застаецца стаяць праз дарогу ад гэтага месца. Адбыліся затрыманні, каля 10 чалавек пасадзілі ў мікрааўтобусы без нумароў. Пасля гэтага, калі натоўп людзей все ж таки адышоў, большасць людзей адышла ад уваходу ў гандлёвы цэнтр, сілавікі, калі не з'ехалі, то прынамсі селі некаторыя машыны з'ехалі, некаторыя 2 машыны як мінімум застаюцца стаяць тут. Акцыю цяжка назваць масавай.
Прычына гэтага, магчыма, таму, што, калі я не памыляюся, то пра яе не пісалі ў нейкіх буйных тэлеграм-каналах, а што можна ўсё ж такі назваць, што у акцыі можна сказаць, што акцыя была такой больш стыхійнай. Частка жанчын працягвае стаяць непадалёк ад гандлёвага цэнтру. Хвіліну таму літаральна прагучала прапанова адной з удзельніц прайсціся да Валадарскага. Менавіта там знаходзіцца следчы ізалятар нумар 1, дзе сёння стала вядома, знаходзіцца Марыя Калеснікава, адна з сябровак прэзідыума каардынацыйнай рады беларускай апазіцыі. Сёння быў раніцай затрыманы Максім Знак, таксама адзін з сябраў рады. І сёння, прыкладна гадзіну таму, стала вядома, што ў дачыненні Максіма Знака, ў дачыненні Марыі Калеснікавай распачата крымінальная справа па артыкулу, які гучыць неяк як, зараз трэба ўзгадаць, заклікі да дзеянняў, якія накіраваныя на нанясенне шкоды бяспецы Рэспублікі Беларусь. Вось, я ўзгадаў школу, калі трэба было завучваць вершы. Але за час пратэстаў, за пратэснае лета, якое ўжо ператвараецца ў пратэсную восень, я думаю, паспеем вывучыць не адзін артыкул крымінальнага кодексу. Частка дзяўчын засталася стаяць на нямізе каля гандлёвага цэнтру. Частка дзяўчын вельмі такая невялікая. Это человек. Можете у нее интервью взять, ребята. Ее только что чуть не взяли. Расскажите, Зараз хвилинку я скажу, що відбувається. Ось натовп людей зараз, як можемо бачити, ідзе, як можу зрозуміти, верагодна до сезону Володарського, але не факт. Ну, давайте погутарим з дівчиною. Яна сама хотіла. Добрий день, ми в прямому ефірі Єврорада. Можна з вами погутарити? Так, можна. Розповідайте, що з вами відбулося? Наскільки я розумію, була спроба затримати вас, ці так? Да, я сёння увогуле не ведала, што нешта ёсць, што недзе выйшлі людзі, ішла з працы и увидела, что тут нечто происходит. И я достала камеру, стала снимать, мимо проходя, человеку в маске меня вытянул, стал забирать телефон. Я думала, он его об пол ударить или не ударил. И женщины, девчины, яны мяне выцягнули з яго рук, я уже не памятаю, як гэта адбылося. Яны мяне выцягнули, и телефон таксама у яго выцягнули, яны нейкія супер сильно моцные, не знаю, как это произошло. Короче, я вышла после работы, не собиралась никуда. У мамы день рождения, собиралась ехать домой, но теперь я пойду к Червоному костёлу. Ось так мы почули, як становятся люди удельниками акций. Так. Наколькі вы самі вже сказали, тут не шматлікая натоўп, але все ж таки дзяўчыны працягваюць ісці кудысьці. Гэта да Чырвонага касцёла, наколькі могу зразумець. Так, до Ну, Червоного напевно, костёла. тому що яна не збиралася йти. Яна зараз пайшла туди, каб продовжити, але ж не ведала, що буде акція сьогодні. І Да, гвалтом не ведала. забрали. Добре, щиро дякую вам. Бережіть себе. Так, ми зараз з нашим оператором вирішаємо на мові жестів, що нам робити далі. Ці ісці з гэтым невеликим натовпом дівчин до Червоного костёла, наколькі розуміємо, до Володарки, ці вернуться до Неміги. Але до Неміги, як бачу по нашим колегам, представникам інших СМІ, всі йдуть за нами. Гэта можна зрабіць выснову, што там, на Нямізе, ўжо ўсё скончылася. Ну добра, давайте паспрабуем все ж таки дагнаць той натоўп
дзяўчын, які все ж таки рушаць, наколькі можам зразумець, да чырвонага касцёлу. Да гэтага мы чулі, што яны абмяркоўвалі паход да сезона валадарскага, але зараз мы даведаемся, ці пойдуць они туды. Калі яны перайдуць дарогу і пойдуць наўпрост, не паварочваюць направа, цалкам верагодна, што ўсё ж такі будуць спрабаваць прайсці валадарскага. Менавіта там, стала вядома, сёння знаходзіцца Марыя Калеснікава. Адзін з самых яскравых прадстаўнікоў сённяшніх тэстаў. Докладываете, куда мы идем? Нет, у нас защищают. Это же милиция, они защищают граждан. Зараз можем разом з натоўпу да натоўпу далучыўся супрацоўнік міліцыі. Ведь цалкам верагодна, што гэта просто міліцыянер, які ідзе дадому і якого просто супаў шлях з удзельніцамі. Давайте, можа, паспрабуем з кім-небудзь пагутарыць. Добрый дзень, мы ў прамым эфіры Еўрады, ці можна літаральна некалькі словаў? Вы куды зараз ідзеце, што адбываецца, які план? Плана, как всегда, никакого нету. Не знаю. Идем. Куда-то идем. Я серьезно, я не знаю, куда мы идем. Окей, протягивается наш стихийный марш уже. Акція, яка ператварылася у шэсце, хоць і невялікая, але тым не менш. Нагадаем, што гэта прамы эфір Еўрарадыё. Мы пачыналі наш стрым ад гандлёвага цэнтру Неміга-3, дзе пасля 6-й там пачалася акцыя пратэсту, якая сабрала некалькі дзесяткаў дзяўчын. Акцыю адразу ж паспрабавалі разагнаць сілавікі. Спачатку з'явіўся мужчына, спачатку з'явіўся супрацоўнік міліцыі у форме з гукаўзмацняльнай апаратурай, які папярэдзіў прысутных о недапушчальнасці парушэння законнага правядзення масавых мерапрыемствах, але неўзабаве пасля таго, як з'явіўся ён, з'явіліся каля 10, можа больш нават супрацоўнікаў, невядомых супрацоўнікаў, нейкіх навальных знакаў у масках, якія ж адразу ж затрымалі некалькі удзельніц. Зараз, можа, попрошу нашего оператора запаволіцца, каб ісці у хвасце гэтай калоны, каб пазней ніхто сілавікоў не казаў праваахоўнікаў аб тым, што Еўрарада ўзначальвае калону і каардынуе дзеянне пратэстоўцаў. Мы не каардынуем. Мы просто так атрымалася, што мы ішлі па вельмі вузкай вуліцы і прыйшлося ісці сярод гэтых людзей. Ну вось, мы бачым, мы параўналіся з нашымі калегамі ў сініх жылетах. Я маю на ўвазе прэсу. Ну, цяпер можам працягваць рух. Зараз ідзем у бок праспекту Незалежнасці, праходзім будынак, сумнавядомы будынак Камітэту дзяржаўнай бяспекі. І, наколькі разумею, ідзем да Чырвонага касцёла. Цікава, што адбываецца там. Нагадаю, што роўна месяц таму, 9 жніўня, у Беларусі прайшлі прэзідэнцкія выбары, вынікі якіх, мякка кажучы, не задаволілі
вялікую колькасць людзей, таму менавіта ўжо з тых часоў, з вечара 9 жніўня праходзіць, уже на працягу месяца праходзяць штодзённыя акцыі пратэсту рознай маштабнасці. Зараз мы прысутнічаем на адной з іх, хоць і не самай маштабнай, але тым не менш гэта акцыя пратэсту, як бы там ні было. Вось мы выйшлі да праспекту Незалежнасці і нейкі перашкоду пакуль што на нашым шляху мы не ўбачылі. Наколькі разумеем, мы ідзем у бок чырвонага касцёла. Давайте пакуль ідзем, можа паспрабуем з кім-небудзь з людзей пагутарыць. Добрый день, мы в прямом эфире Еврорадио, ці можна з вами пагутарыць? Да, конечно. Я бачу, што вы былі ўжо на Нямізе, удзельнічалі ў акцыі. Вось куды вы зараз ідзеце, што адбываецца? Які план? Ну, как такового плана нет на самом деле уже, мне кажется, и координаторов. Я думаю, что наконец-то наши правоохранительные органы поймут, что нет координаторов. Есть люди, у которых есть определенная цель, и которые идут к этой цели. Поэтому, вот сейчас мы с подружками гуляем и договорились пойти к Красному костелу. Что будет отбываться там? Все по обстоятельствам. Мы на самом деле более чем уверены, что многие люди, основное требование это, чтобы ушел нелегитимный президент, который захватил власть. Это мое мнение. Второе. Мы отстаиваем свои позиции, свои права, чтобы прошли честные выборы. Я думаю, что каждая акция, она присвящена именно этим двум требованиям, трем. Мы ідзем ад гандлёвага цэнтру Няміга 3, там адбываліся затрыманні. Вы ў гэты момант знаходзіліся там, што вы бачылі? Ці была спроба вас затрымаць? Нет, меня нет на самом деле, но было вообще очень... я не знаю, как может рука подниматься, забирать бабушек, женщин, которые годятся им в матеря. Я сейчас немножко сумбурно говорю, но это все эмоции на самом деле. Меня не задерживали абсолютно, но просто я помогала держать женщин и бабушек для того, чтобы их не забрали в эти микроавтобусы. Какие-то непонятные люди, потому что, мне понятно, когда забирает человека милиционер, когда есть какой-то опознавательный знак, вообще кто это. А так, на мое мнение, это забирали какие-то, извините, гопники. Што яны вам казалі? Бо у нас журналістаў там перыядычна прасілі адысці на 50 метров, мы не все могли чуць, што яны вам кажуць. Они всегда говорят об одном и том же, что акция не санкционирована. Я думаю, что мы сегодня опять встретим вот этих я не разделяю людей, мы все белорусы, просто у каждого своя позиция и у каждого свое мнение. Но просто, мне кажется, те, кто ходят под действующими флагами Республики Беларусь, как они себя позиционируют, те, которые за батьку, им нужно уже смириться, что их объективно их меньше, а те, которые люди хотят перемен, их, конечно же, больше. Поэтому я думаю, что мы их сегодня увидим, и мне даже любопытно у них спросить, где же их разрешение, есть ли у них разрешение на митинг, который они проводят. Шчыра дзякую вам, поспехаў. Пачулі шараговае меркаванне, шараговыя ўдзельніцы гэтай нешматлікай акцыі. Можам зрабіць выснову, што сапраўды няма нейкага каардынавання. І як чарговая ўдзельніца акцыі сказала, плану няма. Все адбываецца стыхійна. Пакуль што бліжэйшы план это дайсці да чырвонага касцёла. Паглядзім, ці атрымаецца. Пакуль што я магу
Мой зрок дазваляе мне пабачыць, што каля ўваходу ў гасцініцу Мінск нейкай перашкоды няма там сілавікоў. Перыядычна цягам гэтага пратэснага месяца бліжэй да вечару падыходы да плошчы Незалежнасці перакрываліся. Туды немагчыма было прайсці, але зараз такога няма. Нагадаем, што гэта быў прамы эфір Еўрарадыё. Мы пачыналі нашу працу каля гандлёвага цэнтра Неміга-3, дзе пачыналася акцыя, дзе адбылася акцыя пратэсту, акцыя ў падтрымку Марыі Калеснікавай. Нагадаем, што сёння стала вядома, што яна знаходзіцца ў сезону Валадарскага. Ёй прад'яўлены, у дачыненні да яе вядзецца крымінальнае разбіральніцтва. На гэтай акцыі адбыліся затрыманні, затрымалі каля 10 чалавек, 10 дзяўчын. Акцыя выключна жаночая. Ну і пасля гэтага удзельніцы акцыі падзяліліся на нешматлікія групоўкі. Хтосьці проста сышоў, хтосьці застаўся на Нямідзе знаходзіцца. І вось мы зараз з трэцяй ужо групай проста ідзем да Чырвонага касцёла. Ну і паглядзім, што будзе адбывацца там. Добрый день, мы в прямом эфире Еврорадио. Можно с вами погутарить? Распавядите, вы от самого початку акции были? Нет, я увидела, что женщин пытаются задержать, и остановилась и присоединилась. Вы не ведали, что там будет отбываться акция в этом моменте? Я слышала, что где-то будет, но я не могу на это смотреть равнодушно, поэтому я присоединилась. Это ненормально. В цивилизованной стране, в европейской, это просто ненормально. И вообще я хочу обратиться к медицинским каким-то сообществам. Нами руководит узурпатор, и я думаю, что он болен, сильно болен. И хотелось бы, чтобы медицинские светила, организации это подтвердили или расследовали, потому что когда придется ему отвечать, он ни за что не ответит. Он больной человек. Поэтому очень призываю, прошу медицинские сообщества провести расследование этому человеку, этому узурпатору. Добре, щиро дякую за меркаванне. Всього доброго вам. Так, ми почули чергове меркаванне чаргового чалавека, чарговай удзельніцы акцыі. Мы даведаліся аб тым, што яна ўвогуле не планавала ў гэтай акцыі удзельнічаць, але фактычна была мінаком. Але проста пабачыла тое, што адбываецца, пабачыла тыя затрыманні, якія адбываліся на Нямігі, ну і проста далучылася да людзей. Ну што ж, мы ўжо амаль падышлі да Чырвонага касцёла. Ну, акцыя дакладна не масавая. Добра, калі будзе чалавек 20 удзельніц яе. Тым не менш, мы працягваем наш стрым. Зараз падыдзем да Чырвонага касцёла. Можа, некаторыя людзі знаходзяцца там ужо. Ось бачна супрацоўнікаў міліцыі. Якія пакуль што нічога не зрабілі, нават не папярэдзілі людзей, якія ідуць. Стаіць каля касцёла ўжо нейкі мікрааўтобус. Сидзяць
Ну, я бачу, што там уже сидзіць нейкі мужчына ў масцы. Пакуль што мне не бачна, ці ёсць нумары на гэтым аўтамабілі. Але магу паспрачацца на тое, што нумароў няма. Зараз мы бачым. Дакладна іх няма. Ну што ж, уже некалькі чалавек стаяць на прыступках да чырвонага касцёла. Ну, пакуль што цяжка зразумець, гэта удзельніцы акцыі ці проста нейкія вернікі, якія прыйшлі сюды. Акцыя вельмі не масавая ўжо. Ось. Зараз паглядзім, што будзе адбывацца. Чалавек у форме, які сидзіць у машыне зараз, гутарыў па тэлефону. Магчыма, дакладваў аб тым, што натоўп падышоў. Ось бачым, як з касцёла выйшлі яшчэ некалькі чалавек, трымаюць плакаты. Добрый день, мы в прямом эфире Еврорада. Можно с вами погутарить? Вот вы трымаете плакат «Помни, каратель, Саша уедет, а ты останешься с нами». Растумачьте, что это значит? Ну, вы знаете, что мое мнение, что Александр Григорьевич в любом случае скоро уйдет, потому что диктатура не может править вечно, а наши каратели, им уходить некуда. Они останутся с нами. И потом мы будем наблюдать за их наказанием, конечно, по соответствии с законодательством. Я надеюсь, что так оно и будет, и я это очень хочу. Я хочу донести до них, чтобы они это понимали, что закон и закон. Они должны его тоже соблюдать, не только мы. Но, к сожалению, они требуют исполнения закона только с нашей стороны, со своего нет. Мы зараз з калегамі і некаторымі удзельніцамі натоўпу прыйшлі з Нямігі, дзе адбывалася акцыя, дзе адбываліся затрыманні. Ось вам асабіста, вы не боитеся, вам асабіста не страшно, что могут сегодня отбыться затрыманні, что вы можете быть затрыманы? Мне очень горько, потому что задержание происходит, вернее, непосредственно марш происходит в 18:00. Мы работаем до 19, поэтому, скажем так, я не могу присутствовать там, но я считаю, что мы должны приходить на площадь Независимости. А будет ли задержание? Хочется верить, что они вот так посидят, посмотрят, уедут, и ночью будет думать о том, что, может быть, действительно написать рапорт об уходе. Добре, щиро дякую вам, поспіху. Зараз можем спустимся вниз, каб нас не полічили за удзельников акции. Как ты сам подаешь. Нешматлікая акцыя працягваецца каля чырвонага касцёла пад пільным наглядам супрацоўнікаў масы, які сядзіць унутры мікрааўтобуса без нумароў. Што ж, пабудзем тут, паглядзім, ці атрымаецца ў акцыі павялічыцца, ці набярэ яна новых удзельнікаў. Пакуль што, на жаль, для удзельнікаў пратэсных акцый мерапрыемства не павялічваецца.
Нагадаем, што пратэсныя акцыі ў Беларусі трываюць ужо роўна месяц, таму што роўна месяц таму, 9 жніўня, адбыліся прэзідэнцкія выбары, вынікі якіх і прывялі да акцыі пратэсту, якія трываюць штодня дагэтуль. На жаль, знаходзячыся ў прамым эфіры, не ведаю, ці адбываецца ў гэтай хвіліны акцыі пратэсту у іншых кутках Мінску, нашай сталіцы. Але ось з таго, што бачу, з тых акцый, на якіх прысутнічаў я ужо цягам месяца, гэта пакуль што па маіх успамінах самая нешматлікая акцыя. Так што у каментарах, я не ведаю, яшчэ не чытаў каментары, але магчыма там ужо пішуць аб тым, што пратэст здуваецца. Паглядзім заўтра, ці сапраўды гэта так. Нагадаем, што учора і пазаўчора акцыі пратэсту ў Мінску сканчаліся затрыманнямі даволі грубымі. Вось з мікрааўтобуса выйшаў мужчына, сеў на месца кіроўцы. Магчыма, гэта знак таго, што аўтамабіль зараз з'едзе. Але пакуль не з'язджае. Добрый дзень, гэта прамы эфір Еўрарады, можна з вами пагутарыць? Распавядзіце, як я могу зразумець, вы таксама удзельніца акцыі? Да. Чаму прыйшлі сёння, што вас сподвигло на гэта? Ну, обычно хожу по воскресеньям, но поскольку вчера на женской акции начали жестко задерживать девушек, вот, меня это очень возмутило, особенно как одну девушку тянули в микроавтобус, она кричала «помогите», вот, и никто как бы не помог, ну, потому что людей было мало, люди боялись, вот, решила сегодня вечером тоже прийти, поменялась с мужем местами с ребенком, вот, и поэтому пришла. Сёння на акцыі, якой мы прысутнічаем, можам бачыць, што она вельмі нешматлікая, вельмі мала людзей. Як думаеце, з чым гэта звязана? Ну, как бы у людей все-таки есть тоже свои дела. Сегодня будний день, то есть собираются все в 6, поскольку еще много кто на работе, забирает детей, поэтому на будни, наверное, так мало людей собирается. Вот. Но в выходных всегда очень много людей. Вы самі сказалі, што учора былі затрыманні жорсткія даволі, але тым не менш вы сёння выйшлі на акцыю пратэсту. Ці не было вам страшна, ці не баяліся, што вас могуць затрымаць, напрыклад? Ну нет, если так бояться, то тогда точно ничего не поменяется. Поэтому нет, не боюсь. Ось сёння стала вядома, што Марыя Калеснікава знаходзіцца ў СІЗА Новаладарска. Ось як вы асабіста сустрэлі гэтую навіну і аб чым, як вы ставіцеся да гэтай сітуацыі? Ну, я, конечно, была очень возмущена, потому что Мария Колесникова мне, скажем, это мой эталон, такая сильной, смелой женщины, поэтому я даже частично из-за этого пришла в ее поддержку, потому что, это просто беспредел, что творится. Вот так похищать, садить, переплетать какие-то дела, то есть полное беззаконие и беспредел. Очень, мне ее даже не жаль, потому что, это такой человек, мне кажется, очень сильный духом. То есть. Добре. Щиро дякую вам. Поспіху. Что ж, мы працягваем заставаться на плошчы Незалежнасці каля Чырвонага касцёла. Працягваецца, хоць і не шматлікая акцыя пратэсту, але тым не менш, як удзельнікаў і удзельніц гэтай акцыі трошку, але пабольшала.
Нагадаем, что пачыналі наш стрым мы ад гандлёвага цэнтру Няміга, дзе пачалася непасрэдна акцыя пратэсту, акцыя ў падтрымку Марыі Калеснікавай. Ну, амаль адразу ад пачатку акцыі яна суправадзілася затрыманнямі некаторых яе ўдзельніц. Затрымалі агулам каля 10 дзеўчын. Іх лёс нам пакуль невядомы. Ну і вось такім невялікім шэсцем мы дайшлі да чырвонага касцёла, дзе знаходзімся зараз. За удзельнікамі акцыі пільна сочаць двое супрацоўнікаў, як мінімум двое супрацоўнікаў, якія сядзяць у мікрааўтобусе без нумароў. Але нейкіх дзеянняў актыўных пакуль не прымаюць. Я нагадаю, што гэта прамы эфір Еўрарадыё. Мы з вамі знаходзімся каля чырвонага касцёлу, дзе праходзіць чарговая акцыя пратэсту. Ну, можна ее назваць юбілейнай, бо ўжо месяц прайшоў з прэзідэнцкіх выбараў, і штодня ў Беларусі з гэтага часу пратэстуюць беларусы. Вось сёння пратэст пачаўся каля гандлёвага цэнтру на Нямігі, там адбыліся затрыманні. Было некалькі дзесяткаў удзельнікаў акцыі. Ось і мы такім невялікім шэсцем дайшлі да чырвонага касцёла, і зараз тут бачым таксама нешмат людзей, якія знаходзяцца пад пільным наглядам двух супрацоўнікаў міліцыі, гэта ці не, нейкіх супрацоўнікаў без апазнавальных знакаў, якія знаходзяцца ў машыне без нумароў. Ну, пакуль што тут нічога не адбываецца, таму хіба на гэтым мы будзем сканчаць наш стрым. Хацеў бы нагадаць, што падпісвайцеся на нас у нашых сацыяльных сетках, абавязкова на YouTube, абавязкова на Telegram, бо ў Тэлеграме самым аператыўным чынам з'яўляюцца ўсе навіны на Еўрарадыё. Мы будзем заставацца на месцы падзеяў, каб стаць сведкамі магчымых затрыманняў. Спадзяёмся, што іх сёння ўжо больш не будзе, але тым не менш мы яшчэ будзем тут дзяжурыць. Але з-за таго, што тут, як я ўжо сказаў, пакуль што ніякіх актыўнасцяў няма, мы пакуль што зробім перапынак у нашым сённяшнім стрымінгавым дне. Для вас працаваў Міхась Ільін. Заставайцеся на Еўрарадыё.